Сідаровіч Уладзімір Іосіфавіч нарадзіўся ў 1905 годзе у вёсцы Бакшты. Закончыў 2 класа школы, служыў у польскай арміі. У 1939 годзе удзельнічаў у польска-нямецкай вайне, быў захвачаны немцамі ў палон. Пасля вызвалення Беларусі у 1944 годзе пайшоў на вайну, ваяваў на тэрыторыі Германіі і Польшчы. Быў цяжка паранены, інвалід другой групы. Перамогу спаткаў у ваенным шпіталі, узнагароджаны ордэнам славы 3-й ступені, ордэнам айчыннай вайны 1-й ступені і шматлікімі медалямі. Пасля вайны працаваў вартаўніком у калгасе. Уладзімір Іосіфавіч расказваў, якімі цяжкімі былі баі для радавога салдата. Помніць бітву, дзе ўсё гарэла ў агні. Ён і яшчэ нямногія салдаты засталіся жыць цудам. Пулі свісталі вакол і злева, і справа. Прытуліўшыся да зямлі за невялікім дрэўцам, якое, магчыма, і захавала яго жыццё, або Богам было дазволена выжыць, і ён уцалеў. Пасля цяжкага бою уцалеўшыя пехацінцы далучаліся да іншых частак Чырвонай арміі і ішлі далей у атаку. Пры фарсіраванні ракі Одар быў цяжка паранены, пабеду сустрэў у шпіталі Быдгошча. Які гэта быў цудоўны і самы шчаслівы дзень у жыцці, магчыма, кожнага салдата. З вайны прыйшоў інвалідам.